Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Генрыха Вацлававіча Далідовіча «Губаты». Чацвёртая частка. Губаты так уже выйшла, застаўся ў лесніковай гаспадарцы. Летам і ранняй восенню ненавязаны пасвіўся з цялём на выгане. Бегаў у лес паласавацца лісцем і карою. Прывык да вёскі, да машын, людзей, аббегаў усе наваколіцы, і да яго прывыклі надта дзеці. Начаваў у падпаветцы. На зіму яго паставілі ў невялікую загарадку ў хляве, да якога ён доўга не мог прывыкнуць. Неяк муляла суседства з каровай і свіннямі. Тыя не хацелі падружыцца з ім. Надта ж палахліва свінні рохкалі і пудзіліся яго. Цяжка было пераносіць пагною і цеснату ў маленькай загарадцы. Усё ж у душы яму хацелася волі, прастору, бегатні, чаго яму даводзілася мець вельмі рэдка і не памногу, толькі тады, калі выганялі паіць яго з каровай і цялём да абмерзлай лёдам студні. За зіму ён зусім змяніўся, высягнуўся, пастрайнеў і памацнеў у нагах. Ударам капытоў мог ужо адбіваць жэрдкі. Падаўжэў у спіне ды пацяжэў, аброс густой, доўгай, амаль чорнай поўсцю. Адчуў неспакойны сверб у галаве і вышэй лба. Там, не іначай, раслі, касцянелі рогі. Вясною, калі спала талая вада, патужэла вільготная халодная зямля і пачала ядрана пахнуць яшчэ нябачная маладая лістота, Губаты засумаваў. Не мог больш стаяць у паменшанай ад гною загарадцы. Многа есці, спаць ці паціху хадзіць па двары, як хадзілі цяжкая, сытая, палінялая карова і падрослы, пазласнелы і не такі ўжо сябрук бычок выхваляка. А яго зноў, але мацней, як восенню, завабілі воля, прастор, лес. Ён, падрослы, не так ужо цягнуўся дурэць з дзецьмі, і тыя за зіму неяк да яго пахаладзелі, пачалі баяцца яго штуршкоў, ад якіх яны адляталі, як снапы. І ён, калі апынуўся на двары, нервова хадзіў па ім, цёрся ля высокага плота, пакідаючы на стрэмках пабурэлую ўжо поўсць. А аднойчы пад'юшчыла гэтая самота, жаданне волі, і ён разагнаўся, стукнуўшыся галёнкай, перагойснуў за гарод і радасна пабег па знаёмым выгане ў лес. Ляснік, як сонца паднялося над хатай, разліло маладое цяпло на сінім небе, уехаў у двор з калясьмі, увайшоў сюды, у хлеў, пагладзіў Губатага, якому надакучыла стаяць аднаму загарадцы, па шые, а пасля амаль нячутна завязаў на яе пастронак і за яго, адчыніўшы перакошаныя варотцы, вывеў з пустога хлява на двор, прывязаў да калёс. Пастронак тут частка збруі, якая выкарыстоўваецца пры запраганні каня ў плуг. Ён тыцнуўся да воза, панюхаў сена, галінкі з альховым і лазовым лісцем, шчыпнуў, але з неспакоем адчуў, што гаспадар сёння задумаў з ім нешта дасюль яшчэ невядомае. Да воза падышлі гаспадыня, дзеці, моўчкі пазіралі на іх. Гаспадар таксама моўчкі сеў на воз, пацягнуў за лейцы, і маленькі рудаваты конік з белаватымі нагамі крануўся. Пастронак нацягнуўся і павалок за сабою. Губаты, непакоячыся, але не адчуваючы яшчэ ніякага страху,
нехаця падаўся, здзіўляючыся, куды яго вядуць. Спяшаўся за калясьмі і не мог азірнуцца, убачыць, што гаспадыня з дзецьмі выйшлі на вуліцу і развітальна махаюць рукамі. У лесе ляснік прыпыніўся, неяк крадучыся, падышоў, прылашчыў, даючы ўзяты з кішэні выкачаны ў махорку акраец хлеба. І нечакана накінуў яму на галаву мех. Ён спачатку спалохаўся неспадзяванай цемнаты, чакаючы раптоўнага удару па галаве. Затрапятаўся і рвануўся, але пастронак пераціснуў горла, і ён ледзь не задыхнуўся. «Не бойся, губаты!» – заспакоіў яго ляснік. «Ніц благога я табе не зраблю. Ніц благога, тут нічога дрэннага». Зноў паехаў, прымусіўшы яго бегчы ўслед. Ехалі яны так доўга і па мяккай, і па тупкай, з карэннямі дарозе. У адным месцы перамінулі мост. Губаты там вельмі насцярожыўся, ішоў баязліва. Пасля яшчэ многа, можа, гадзіны са 3, падаваліся то ўлева, то ўправа. Затым паехалі лесам, па сухім імху і верасе, што губаты некалькі разоў спатыкаўся аб пні і ў вырытых, мусіць, дзікамі ямінах. Нарэшце ляснік прыпыніўся, падышоў да яго, зняў мех, ад якога ўвапрэлі галава і карак, адвязаў пастронак. Губаты паварочаў мызай, зафыркаў і адышоўся. Ляснік у гэты час махнуў вяроўчынай. «Уцякай, маўляў, вось твой дом, у якім ты цяпер павінен жыць». Губаты не спалохаўся гэтага ўзмаху, ведаючы, што гаспадар ніколі яго не біў. Але яшчэ далей адышоўся, адчуваючы нядобрую перамену да сябе. Стаў і пачаў глядзець, што ж будзе далей. Убачыў, што чалавек зноў садзіцца на воз і ад'язджае. Ён памкнуўся следам, не хочучы заставацца тут, у незнаёмым лесе. Адзін, але мужчына спыніўся, нагнуўся, падняў тоўстую, заблезлай карой галіну і запусціў у яго. «Пайшоў!» – закрычаў ён, а пасля ужо ціха сказаў сабе: «Пайшоў, родны, цяпер ты не прападзеш. Гэта летась, як быў малы, і я шкадаваў разам з дзецьмі, баяўся, што не ўцалееш. Каб ты не прыбег, я наўмысля выпусціў не за нашымі Янковічамі, а прывёз сюды, у Нарябоцкую пушчу. Жыві тут сабе на здароўе, у нас табе не жыццё, а нам клопату з табою». Губаты, пакрыўдзіўшыся, больш не памкнуўся наўздагон, адстаў, адвярнуўся і паціху пакрочыў па чужым, ціхім, зусім далёкім ад вёсак лесе, чуючы, як аддаляецца ляскат колаў. Але ён наўмысна, не ўслухоўваючыся, ішоў, куды вялі ногі. Ужо к вечару ён, не раз пад'еўшы, напіўшыся ў невялікай лужынцы зеленаватай нясмачнай вады, спалохаўшы зайца, сямейку цецерукоў, пайшоў на лася. Той, высокі, буры, рагаты, стаяў уперадзе і, падняўшы галаву, чакаў яго, а пасля злосна зафыркаў, грабянуў стройнаю дужаю нагою зямлю. Губаты спалохаўся і радасна памкнуўся да свайго ляснога аднакрывіча, але той, моцна раздзімаючы ноздры, грозна насупіўся, апусціў рагатую галаву, а пасля, бачачы, што аднаго яго пагрознага выгляду мала, подбегам падаўся насустрач. Губаты ледзь паспеў адскочыцца, ухіліцца ад вострых цвёрдых рагоў, зразумеўшы,
што ён тут чужы, лішні, замінае, бо той, хоць у лесе ўсяго шмат і ўсім любога хопіць, таксама хоча мець тут нязводны харч, быць гаспадаром удалай мясціны. Таму вось так не хочуць, каб яшчэ быў і ён. Адганяюць, каб блукаў недзе падалёку, у горшых мясцінах. Губаты мусіў уцячы з багатага на лісце і траву глухога кутка, вярнуцца ў той лес, куды яго прывёў ляснік, думаючы, што трэба ўсё яшчэ шукаць і сабе лепшага прытулку. Нервова патаптаўся, здзіўляючыся і абураючыся, што яго тут так непрыхільна сустрэлі, а пасля зашыўся ў густую папараць і лёг, спрабуючы заснуць. Але не мог. Спачатку здавалася, што вельмі мулка ляжаць. Ён шмат круціўся, поўзаў, выбіраючы мякчэйшае месца. Пасля стала холадна, стыла ад зямлі, што ў яго збеглася, пакрылася буйнымі зярняткамі скура. І з густою, як ад накрытага на лес вялізнага гаршка, цемнатою прыйшоў страх, сполах ад адзіноты, ад савінага прарэзлівага крыку, і ён засумаваў па цёплым хляве, па маленькай загарадцы, якія яшчэ учора патаемна недалюбліваў, а цяпер так помніў, шкадаваў, хацеў зноў трапіць туды. Яму не цярпелася ускочыць, пабегчы туды, да людзей. І калі гэтая думка, ад якой аж зашумела ў галаве і нечым гарачым аблілося сэрца, ледзь не падняла на ногі, нечакана прыйшла другая, цвярозая, халодная, ад якой адліла кроў ад галавы і сэрца. Падумалася, што можна не знайсці туды дарогі. Самае важнае, там ён зусім не патрэбны. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылася 4-я частка. Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.